Добрый дзень, паважанае гаспадарства. Я рухаюся з дому. Праз Валожань, Першай і Венец у накірунку Койданова. Вось зноў апошняя вёска першага літоўскага княства. І яна таксама мае назву Літва. Каб усе ведалі, што наша Літва лютая, і хто сюды прыйдзе з чымсьці недобрым, то мы яго люта пакараем. Вёска прыгожая, вельмі вялікая. Вёска недалёка ад Мінску. Тут жыве шмат дачнікаў. Больш як проста можна без візы апынуцца ў Літве. Ды тут не горш, чым у той Літве сённяшняй. А вось якое прыгожае гняздо збудаваў тут бусел. Толькі галоўка яго там тарчыць. Вось, паважаныя ліцвіны, що у нас ёсць у Беларусі. І клуб, бібліятэка таксама. Вось якая чысціня і прыгажосць. А вось якая прыгожая станоўка. Вось такая прыгожая, памежная вёсачка. А вось апошняя літоўская вёска. Між Літвой і Рубяжэвічамі. Даўнар
У перакладзе з літоўскай мовы на беларускую гэта хацець, жадаць. Вось з гэтай вёскі і пайходзіць прозвішча Даўнар. Такая яшчэ вёсачка ёсць таксама на тэрыторыі этнічнай Літвы, каля мястэчка Юрацішкі. Вось такая прыгожая вёсачка Даўнары. Даўнары ведаюць сваю літоўскую гісторыю. У іх тут на вуліцы стаіць сапраўдны літоўскі герб. Я вам зараз яго пакажу. Вось ён той герб. Стаіць каля слупа. Бачыце ці не? Вось які прыгажун. Мёду просіць. А мо хоча прадаць? Вось яны якія прыгожыя. Тыя даўнары. Як усё апрацована ў людзей, усё па-гаспадарску. І маюць свае трактары прыватныя, і машыны. І шмат буслоў. У той час наша Літва была маленькая, як два сённяшнія раёны. Але славяне нас вельмі баяліся. І каб мы не захапілі Койданава, яны зрабілі абарончы рубеж. І назвалі яго Рубяжэвічы. Рубяжэвічы – вялікае мястэчка. Тут людзі любяць і шануюць беларускую мову. А вось галоўны запавет Рубяжэвічаў. Вёска жыве.
А вось гэта першая вёсачка за Рубяжэвічамі, у бок Койданава. Напэўна, гэта і ёсць той скарб, той крышталь, які бераглі хрысціяне ад нас злых літоўскіх язычнікаў. Паважанае спадарства, любіце Беларусь і шануйце родную мову. Да новых сустрэч!